Працягваецца літургія святога пасхальнага трыдуму. Літургія мукі Пана пачнецца без пачатку, без прывітання, без спеву. Працэсія адбудзецца ў поўнай цішыні. Дайшоўшы да алтара, святар упадзе на твар і будзе ляжаць. У такі дзень гэта адзіная правільная літургічная пастава. А мы ў гэты момант укленчым перад таямніцаю, да якой нават не можам наблізіцца. У літургіі слова галоўнае месца займае апісанне мукі панскай паводле святога Яна. Пасля гаміліі наступіць спеў урачыстай паўсюднай малітвы, у якой стараемся нікога не забыць, бо ўсіх абмыла кроў Хрыста, пралітая на крыжы. Кульмінацыйным пунктам усёй літургіі з'яўляецца адарацыя крыжа і святая камунія. Паводле звычаю, на заканчэнне эўхарыстычнае цела Хрыста, якое назаўсёды застанецца гарантыяй нашага воскрашэння, а таксама вызвалення з няволі граху і смерці, будзе перанесена для адарацыі да панскага гробу. Божа, Ты праз муку Хрыста, Твайго Сына, нашага Пана, знішчыў смерць, спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсе наступныя пакаленні. Дай, каб, стаўшыся падобнымі да Хрыста і асвячаныя Тваёю ласкаю, мы неслі ў сабе Яго нябесны вобраз. Як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека.
праз Христа, Пана нашага. Пророцтва Ісаїї прадказвае плады мукі і цярпення Месіі, на якога Пан Бог усклаў правіны ўсіх нас. Цярпенне чалавека, асабліва нявіннага, заўсёды застаецца таямніцай. Езус дарогу крыжа перамяніў у дарогу хвалы. Другое чытанне указвае на Хрыста, адзінага і найвышэйшага арцысвятара, які стаў збавіцелем для ўсіх, хто яго слухае. Христус – гэта наш пасрэднік перад Айцом, таму з даверам набліжаемся да трону ласкі. Гэтым тронам ласкі для нас сёння з'яўляецца крыж. Читання книги пророка Исаии. «Вось пощастить слузе моему, ён узвысится, узнясецца и будзе узвялічаны. Як многие здзіўляліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кога, выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы. Каралі перад ім закрыюць вусны свае, бо бачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак перад намі, і як корань сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго. І не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенне нашае і панёс нашы хваробы. А мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі. Кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе. Не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконне народу майго быў замучаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі. І пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля, і не было падману вуснаў ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваю ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыў святло, і ім насыціцца.
мой справедливый слуга, оправдая многих и сам понесе ихние провины. Тому дам яму удел сирот великих. И з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікаў злачынцаў. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, нехай не буду осоромленный навеки. У справедливости Твоей избав меня. У руки Твои отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане, Боже верный. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Для всіх ворогів моїх я став посмішищем, навіть для сусідів моїх, жахом для знайомих моїх. Хто бачить мене на вулиці, втікає від мене. Загубити я в серцях, як померли, я подобний до розбитого начиння. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, визвели мене з рук ворогів моїх і гонителів. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Нехай світить обличчя Твоє над слугою Твоїм, збав мене в своїй ласкавості. Будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше, усіх, хто сподяється на Пана. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Габраю. Брати, маючи першосвятара великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будемо твердо триматися визнання нашого. Бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочивати слабостям нашим, а є такого, який поводле подобенства звідує усі випробування, окромя греху. Тому наблизимся з довіром до трону ласки, щоб отримати милосердність і знести ласку до своєчасової допомоги. Христос у дні тіла свого з моцним голосом і со слезьми узнес молитви і просьби до того, хто мог урятувати його від смерті, і був вислуханий за свою покорливість. Хоч був сином, научився послухмяності, дякуючи тому, що витерпів. І, будучи досконалим, стався для усіх, хто йому послухмяний, причиною вічного збавлення. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Володар веков. Хвала Тебе, Володар веков. Христос принизив себе, будучи послухмяним,
смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил его и дал ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, Владар веков. Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Яна. Езус вийшов з вучнями своїми за зимній ручай Кедрон. Там був сад, у який увайшов Йон і вучні ягони. Гэтае месца ведаў і Юда здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда узяў кагорту і слух ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім. Кого шукаєте? Яму сказалі. Езуса з Назарета. Кажа ім. Гэта я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім «Гэта я», яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Кого шукаєте? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, как збылося слово, якое сказаў. З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара, і адсек яму правае вуха. Імя слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы, і вось той вучань знаёмы першасвятара выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ці ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі. І патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму. Ці ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў. Не.
Адзін са слугу першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсёк вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў. У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ. Калі б ён не быў злачынцам, мы не ведалі б яго, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім. Возьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму. Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якою смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму. Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў. Ты кажаш гэта ад сябе? Ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў. Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў. Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык ты кароль? Езус адказаў. Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму. Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім. Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. А жаўнеры, сплёўшы вянок сцерняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі. Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім. Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у зярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат. Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Укрыжуй, укрыжуй, сказаў ім Пілат. Возьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму. Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо учыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму. Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў. Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі. Калі адпусціш яго, ты не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі каля 6 гадзіны,
І сказаў ён юдэям, Вось король ваш. а яны закрычалі. Возьми, возьми, укрыжуй яго. Пілат кажа ім, Я повинен укрыжаваць вашага караля? першы святары адказалі. Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне і ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: Езус Назаранін, кароль юдэйскі. Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першы святары юдэяў казалі Пілату: Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў, я кароль юдэйскі. Пілат адказаў: Што напісаў, тое напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая, таму сказалі адзін аднаму: Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца. Так збылося сказанае ў Пісанні. Падзялілі між сабою маю вопратку і па адзежыне маёй кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню: вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна поўная воцату. Тады ўздзелі на Ісову губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабаты быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваны разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто бачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае, і ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне: косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзеф з Арыматэі, які быў вучнем Хрыста, але тайна з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся.
Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадым, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядайте, будь ласка. Христос прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя, панад усялякае імя. Мілаваныя браты і сёстры, другі акт вялікага дзела збаўлення, які здзяйсняе Езус Христос у нашым жыцці, якое ў літургіі касцёла мы паўтараем, сёння ўспамінаем у Вялікую Пятніцу. У юбілейным годзе хрысціянства хочам увайсці глыбей у гэтую вялікую таямніцу, распазнаючы для сябе знакі хрысціянскай надзеі, каб гэтую надзею ўзмацніць, каб яна трывала ў нас і каб вела нас да збаўлення. Першым відавочным знакам надзеі сённяшняй літургіі з'яўляецца святы крыж. Крыж, які яшчэ перад нашымі вачыма засланенты. Гэта значыць, мы яго не бачым. Паводле традыцыі закрываем палатном усе крыжы ў нашых касцёлах. Літургія касцёла менавіта ў Вялікую Пятніцу адно за другім гэтыя часткі крыжа паказвае, адсланяе. Паказвае знак нашай веры, але таксама адзіны знак нашай хрысціянскай надзеі. Надзея – гэта вера ў Божае Слова, у Божае абяцанне. Надзея – гэта давер Богу. Надзея – гэта крыж. Крыж, які прыняў Езус Христос. Гэта крыж Христовы. Ён з'яўляецца надзеяй хрысціянства. Крыж Хрыста быў пастаўлены на гары дзеля таго, каб мы адчулі, зразумелі, прынялі, як вялікая Божая любоў да кожнага з нас. Бог верны да рэшты, да канца. Не вагаўся аддаць свайго жыцця дзеля нас, дзеля нашага збаўлення, каб споўнілася нашая надзея. Якім чынам я магу увайсці ў гэтую таямніцу крыжа Езуса Хрыста і ажыццявіць сваю надзею? А менавіта такім, што кожны з нас у нашым жыцці мае свае крыжы. Нашыя крыжы могуць быць для нас знакам надзеі. Ведаем добра, што кожны чалавек спатыкаецца з цярпеннем. Раней ці пазней. Цярпеннем фізычным, цярпеннем духоўным, маральным. Цярпенне – гэта боль. Цярпенне – гэта слёзы, гэта кроў. Цярпенне баліць. Натуральна, не хочам цярпення. Не хочам, каб яно нас дакранулася і, можа, рознымі спосабамі уцякаем. Уцякаем думкамі сваімі, каб не думаць, не ўзгадаць. Уцякаем часамі жыццём сваім, каб па-людску, як мы кажам, выкруціцца ад розных цярпенняў, каб яно мяне не спаткала. Праўда такая, што раней ці пазней гэтае цярпенне будзе датыкаць кожнага з нас. Як зрабіць крыж свой знакам надзеі? Перш за ўсё, прыняць гэтае цярпенне. Прыняць свой крыж. Так як свой крыж прыняў Езус Христос дзеля нас, дзеля нашага збаўлення. Літургія пытаецца сёння, ці не ўцякаеш ты ад крыжа?
ад свайго крыжа? Можа, ад крыжа сваіх блізкіх? Ці ты бярэш яго? Ці ты бярэш яго усім сваім сэрцам, усім розумам сваім, усім сваім жаданнем? Будзем мець магчымасць ушанаваць святы крыж праз дотык, праз склон, праз пацалунак. Няхай гэта не будзе пусты жэст. Няхай гэта будзе сапраўды для кожнага з нас знак нашай надзеі, злучэнне маіх крыжоў, нашых крыжоў з крыжам Езуса Хрыста. Не толькі ўзяць крыж, але знайсці ў ім сэнс. Які сэнс у цярпенні Хрыста, нявіннага, который не зрабіў ніводнага граху. Сэнс для нас, для нашага збаўлення. Нашая вера, калі мы яе перажываем глыбока, паказвае нам, што цярпенне не толькі можна і трэба прыняць, але таксама з цярпення можна зрабіць прыладу збаўлення. Свайго ўласнага і збаўлення тых, за каго мы хочам ахвяраваць. Нашае цярпенне. Але заўсёды ў лучнасці з Езусам Хрыстом. Ніколі самі. Грахом супраць надзеі з'яўляецца роспач. Глядзячы на крыж, хочам сёння перапрасіць Бога за тыя думкі, за тыя нашыя памкненні сэрцаў, калі мы дазволілі, каб роспач увайшла ў нашае жыццё. Роспач – гэта нявера Богу. Роспач – гэта, калі мы кажам, няма для мяне збаўлення. Сённяшняя гэтая літургія Вялікай Пятніцы і знак крыжа паказвае, што збаўленне ёсць. Збаўленне для ўсіх. Збаўленне для кожнага. І таму крыж – знак надзеі для ўсіх. Другім знакам, які сёння паказвае нам літургія, гэта знак малітвы. Найдаўжэйшая малітва. Як мы кажам, малітва вернікаў, малітва народу. Малітва, которая сваім дасягае ўсіх людзей. Молімся за ўсіх, за каго Езус Христос аддаў сваё жыццё. Як не страціць надзеі, як не ўпасці ў роспач і як данесці крыж да канца, толькі з малітвай. Вучымся гэтага ад Хрыста, который ўсё жыццё, а асабліва гэтую апошні свой шлях, крыжовы шлях, праводзіць у малітве. Кожны крок Езуса Хрыста – гэта малітва. Езус моліцца за тых, каго спатыкае на крыжовым шляху, моліцца за тых, хто яго прыбівае да крыжа. Моліцца за тых, хто зняверыўся, уцёк, схаваўся за сваіх умілаваных вучняў. Моліцца да Айца. Апошнія словы – гэта словы малітвы. Ойча, у рукі Твае аддаю я майго духа. Каб мы не былі самадастатковымі, каб мы не былі саманадзеянымі, Касцёл вучыць нас малітвы. Гэта школа надзеі. Калі хочаш вытрываць да канца, маліся. Маліся і прасі Бога, каб Ён падтрымаў. Тады, калі па-людску падаецца, што няма ўжо сілы, што ўжо настолькі моцна гэты крыж прыціскае, маліся. Маліся за сябе. Маліся за іншых, так як мы сёння пачуем у літургіі. За тых, хто блізка ў касцёле разам са мною, але таксама, як мы кажам, за тых, хто далёка, хто Бога шукае, хто Бога яшчэ не пазнаў, за тых, хто ад Бога адрокся, адвярнуўся, пайшоў сваёй дарогай і сам па-свойму будуе сваё шчасце. Маліся. Маліся з верай і атрымаеш плён сваёй малітвы. Калі мы молімся, мы маем надзею. Надзею складаем на Богу, бо ведаем, што сваімі сіламі нічога ўжо зрабіць не можам. І Бог нам спрыяе. Бог адказвае на нашу малітву. Гэтым адказам з'яўляецца тое, што узмацняецца наша вера і вернасць. Сёння літургія Касцёла і Божае Слово пытаецца, якая твая малітва? Ці толькі тады, як трывога, ідзеш да Пана Бога?
А можа часцей, можа ўжо навучыўся рэгулярна, пастаянна маліцца. У сваёй штодзённасці знайсці час на спатканне, каб запрасіць Хрыста, каб даверыць Яму тое, што па-людску безнадзейнае. Ці бачыш плёны сваёй малітвы? Сёння хочам дзякаваць Пану Богу за тое, што вучыць нас маліцца, і што малітва з'яўляецца гэтай жыццёвай сілай, якая ўзмацняе нашу надзею. Апошнім знакам, на які сёння хочам звярнуць увагу ў часе літургіі, гэта знак гробу Пана. Менавіта на гэты знак, на гэту дэкарацыю будзе скіраваная ўся увага напрыканцы літургіі. Там мы убачым зложанае цела Хрыста. Да гэтага гробу Пана запрашаю, заахвочваю, каб кожны з нас падышоў бліжэй. Праціснуўся, можа, праз гэты натоўп, пачакаў, але каб падышоў бліжэй. Убачыў у гэтым гробе цела Хрыста. Убачыў цела Хрыста, якое будзе таксама прыкрытае такой вуалью, тоненькім палатном. Гэта знак нашай надзеі. Гроб Езуса Хрыста. Ён вучыць нас перш за ўсё вялікай цярплівасці. Ён паказвае нам, што надзея спаўняецца, але трэба навучыцца чакаць. Гэта надзея спаўняецца не адразу, не тады і не так, як мы гэтага хочам, але тады і так, як хоча гэтага Бог, паводле Божай волі. Мы хочам гэтую надзею напоўніць гэтым святым чаканнем, которое прывядзе нас знову да гробу Пана. Ужо ў чарговы дзень, калі мы станем пры пустым гробе, калі мы убачым, пачуем, яго тут няма, ён уваскрос. Але да гэтай пары трэба перажыць гэтае чаканне. Гэта асаблівая школа цярпелівасці. Вельмі мы нецярпелівыя, не любім чакаць. Нарвуе нас кожная чарга, кожны момент, калі трэба пачакаць. У шпіталі, на почце, у магазине. Хочам, каб было ўсё адразу. Тады мы становімся людзьмі без надзеі. Сённяшняя літургія і ўвесь заўтрашні дзень вучыць нас цярплівага чакання. Бо толькі так споўніцца нашая надзея. Гэтае чаканне трэба напоўніць не пустатою, але менавіта паўнатой надзеі. Тут вяртаемся да ўчарашняга дня. Патрэбна нам памяць. Памяць аб тым, што сказаў Езус Хрыстус, памяць аб тым, як любіць Ён нас, памяць аб тым, што Ён з'яўляецца праўдай нашага жыцця. Няхай гэтае адчуванне, кожны па-свойму у сваім часе, будзе для нас асаблівым момантам узмацнення нашай надзеі, цярплівасці, чакання і той радасці спаўнення, якая станецца ўжо праз 2 дні у велікодны паранак. Пане Езу, просім Цябе, напаўняй нашыя сэрцы дарам надзеі, каб мы, прынімаючы з вераю святы знак крыжа, каб мы таксама праз верную малітву і праз чуванне пры Тваім гробе атрымалі дар надзеі, ласку чакання і сузірання Цябе ў вечнасці. Стаім у духу перад Христом, які вісіць на алтары крыжа, на якім ахвяраваў сваё жыццё за ўсіх людзей. Узвышаны над зямлёй, Ён усіх прыцягнуў да сябе, таму молімся за ўсіх людзей і за ўвесь свет. На пачатку абвяшчаецца інтэнцыя, затым усе моляцца ў цішыні, пасля чаго святар падсумоўвае малітвы сабраных спецыяльнай просьбай. Кожны адказ «Амен»
повинен быть свядомым уделом у молитве Костела. За święty Kościół. Молимся, najmilejшие, за святий Божий Костел. Нехай Пан Бог і Пан одурить Його з упокоєм, єдністю, і охова Його на усій землі, а нам дозволить жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога, Отца Всемогутного. Усемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, каб Твой костел рассеяны по всем свете, с непорушною верою трывал вызнаванні Твоего имени. Праз Христа, Пана нашего. За папу. Молимся за нашого папу Франтишка. Нехай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської влади, заховує його у здоров'ї і у безпеці для свого святого Костела, каб он керував святим Божим народом. Усемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усім керує. Глянь ласкаво на наши просьбы, и в Твоей добрині заховай обраного для нас папу. Каб люд християнський, яким керує Твоя рука, под уладою найвищейшого пастора умацовувався у вірі і любові. Праз Христа, Пана нашого. За усі стани духовенства і вірників. Молимся так само за нашого біскупа Юзефа, за усіх біскупів, святоров, диякона, за усіх, хто служить Костелу, і за увесь народ вірний. Усемогутный вечный Боже, Твой Дух освячая весь Костел им керує. Выслухай наши покорные просьбы за усе станы Костела, каб, дякуючи Твоей ласце, верно Тебе служили. Праз Христа, Пана нашого. За катехуменов. Молимся за катехуменов. Нехай наш Бог і Пан очистить їхнє серце
і брамы сваёй міласэрнасці, каб, атрымаўшы ў купелі адраджэння, адпушчэння ўсіх грахоў, з'ядналіся з намі у Езусе Христе, Пану нашым. Усемагутны вечны Божа, Ты няспынна ўзбагачаеш касцёл Твой новым потомствам. Павяліч ласку веры і пазнання ў катэхуменаў, каб адроджаныя вадою хросту, яны далучыліся да Тваіх усыноўленых дзяцей. Праз Хрыста, Пана нашага. За адзінства хрысціянаў. Молімся за ўсіх братоў, што вераць у Хрыста. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае у адзіным касцёле. Усемагутны вечны Божа, Ты рассеяных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, і ўчыні, каб тыя, каго асвяціў адзіны хрост, былі з'яднаныя шчырай вераю і ўзаемнай любоўю. Праз Хрыста, Пана нашага. За жидов. Молімся таксама за жидов, дача іх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці да ягонаму запавету. Усемагутны вечны Божа, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго касцёла, каб люд, што быў першым народам абраным, змог дасягнуць паўнаты адкуплення. Праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто не верыць у Хрыста. Молімся за тых, хто не верыць у Хрыста, каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі вступіць на дарогу збаўлення. Усемагутны вечны Божа, дай, каб тыя, хто не вызнае Хрыста, ходячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду. А нам дапамагай штораз глыбей спасцігаць таямніцы Твайго жыцця і ўзрастаць ва ўзаемнай любові, каб мы былі дасканалымі сведкамі Тваёй любові ў свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто не верыць у Бога. Молімся за ўсіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога. Усемагутны вечны Божа, дай, каб тыя, хто не вызнае Хрыста, ходячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду. А нам дапамагай штораз глыбей спасцігаць таямніцы Твайго жыцця і ўзрастаць ва ўзаемнай любові, каб мы былі дасканалымі сведкамі Тваёй любові ў свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто не верыць у Бога. Молімся за ўсіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога.
Усемагутны вечны Божа, Ты так стварыў усіх людзей, каб сумуючы па табе цябе шукалі, а знайшоўшы жылі ў супакоі. Учыні просім, каб сярод перашкодаў, заўважаючы знакі тваёй дабрыні і сведчанне добрых учынкаў тых людзей, што ў цябе вераць. Яны з радасцю вызналі веру ў цябе, адзінага сапраўднага Бога і Айца усяго роду людскога, праз Хрыста, Пана нашага. За тых, хто кіруе дзяржавамі. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Усемагутны вечны Божа, у тваіх руках чалавечыя сэрцы і законы ўсіх народаў. Глянь ласкава на тых, хто намі кіруе, каб з ласкі тваёй ва ўсім свеце панавалі трывалы супакой, дабрабыт народаў і свабода веры. Праз Хрыста, Пана нашага. За церпячых. Молімся, наймілейшыя да Бога Іца Всемагутнага, каб ачысціў свет ад усялякіх непаразуменняў, адхіліў ад нас хваробы, вызваліў ад голаду, адчыніў вязніцы, разарваў кайданы, пажадаў даць бяспеку і шчаслівае вяртанне падарожным, здароўе хворым, а тым, хто памірае, адкрыў збаўленне. Усемагутны вечны Божа, суцяшэнне зазмучаных і моц церпячых. Пачуй малітвы тых, хто кліча цябе ў цярпенні, каб усе яны радаваліся, што ў патрэбе іх не пакінула твая міласэрнасць. Праз Хрыста, Пана нашага. Сядем. Адкрыты крыж хочам з удзячнасцю ушанаваць. Крыж – гэта прылада смерці, якая стала знакам надзеі, перамогі і нашага збаўлення. Адкрыццё крыжа наступае ў 3 этапах. За кожным разам адказваем, пойдзем з паклонам. А пасля заканчэння спеву кленчым і праз хвіліну маўчанні ушаноўваем крыж. Такім чынам выражаем удзячнасць Хрысту за труд нашага збаўлення. У Вялікую Пятніцу, пачынаючы ад пантыфікату папы Паўла VI, у паўсюдным касцёле праводзіцца так званая калекта на патрэбы касцёла ў святой зямлі. Сёння гэты касцёл па розных прычынах знаходзіцца ў вельмі цяжкай сітуацыі. Ахвяраванні, складзеныя падчас адарацыі крыжа, будуць нашай падтрымкай хрысціянскай супольнасці ў святой зямлі.
Адарацыя крыжа будзе адбывацца ўнутры і звонку капліцы. Woź drewa krzyża, na jakim pamior Zbawca światu. Woź drewa krzyża, na jakim pamior Zbawca światu. Woź drewa krzyża, na jakim pamior Zbawca światu. Після святого сестрам Федерації Крижа подає хор, потім літургічна служба алтара, і усі вірники тут внутрі каплиці. Так само одночасово, як вже почули, буде відбуватися адорація Крижа звонку каплиці.
Пасля адарацыі крыжа Эўхарыстыя будзе перанесеная з цямніцы і святая камунія будзе ўдзяляцца вернікам. Гэта наступны этап літургіі мукі Пану. Зараз святар пакажа нам ужо не дрэва для праслаўлення, але самога Хрыста ў яго эўхарыстычным і праслаўленым целе. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні наші. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны да усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Уклінча. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Усемогутный вечный Боже, праз благословленную смерть и у воскресения Христа Ты отрадил нас. Заховай у нас плен своей милосердной ласки и дай, как праз удел в этой таямнице, мы завсёды отдано Тебе служили. Праз Христа, Пана нашего. Присядьте, коли ласка, на хвилинку. Дорогі парафіяне, дорогі гості, вельмі сердечно дякую за вашу присутність на этой сьогоднішній літургії. Запрошуємо сердечно до уділу у дальшої частки літургії пасхальної, це Велика Тидня, Тридум Пасхального. Сьогодні після літургії виставлення Найсвятішого Сакраменту у гробі Пана, адорація до 23 години. Сьогодні так само розпочнемо перший день новенни перед урочистостю Божої милосердності. Завтра день тишини, день чекання, день чування при гробі Пана. І мша святая Вігілії Пасхальної буде у 21 вечора, а перед гэтым от 9 годин до 17 кожную годину буде посвячення страваў на великонный стол. Гэтае пасвячэнне будзе адбывацца звон у капліцы, і таму запрашаем, заахвочваем, прыходзіць, будуць прыгатаваныя месцы, сталы. Але вельмі сардэчна запрашаем таксама, каб гэтае пасвячэнне так запланаваць, каб не толькі прыйсці, пасвяціць і ўцячы дадому, маючы шматлікія прыгатаванні, таксама каб астацца на хвіліну ў капліцы. У капліцы будзе ўвесь час адорацыя Найсвятейшага Сакраменту, Езус чакае нас. На інтэрнэт-старонцы можна знайсці тыя вызначаныя групы, там, дзе запрапанаваныя гадзіны чування, ёсць таксама гадзіны там, дзе будзе цішыня. Запрашаем, захвочваем. У гэтым часе таксама будзе магчымасць скарыстаць сакраменту споведзі, хто яшчэ не паспеў. Заўтра ад 9 до 17 кожную гадзіну будзе пасвячэнне. Пасля гэтага запрашаю таксама, каб мы прымалі час 10, 17, 15, 17:30, так само прийшли і хутка приготовили нашу каплицу на пасхальные святы, на Вигилию пасхальную и так само на великонные святы. Праздновать. Напевно, как прийшло нас больше, в кожному працівника знайдеться і хутка це зробить. Завтра Вигилию пасхальную, іншу святую, хочемо відправити не у каплиці, але звонку. Будут так само вынесены лавки, маем надею, что Пан Бог будет благословить нас надворьем. Тому запрошаю, как мы, приходячи на эту вигилию, были отповедно так само опранутые, приготованные, и как мы взяли с собой свечки, они будут нам потребные до полного уделу у святочной литургии. У имша святая святочная, резурекційная, будет у неделю пасхальную, а 6 годині мша і так само потім процесія резурекційна, і мша святая наступна о 10:30, я теж говорю про неділю, і о 12 годині. Це стільки. Згодна са шматвяковай традыцыяй, на заканчэнне літургіі Вялікай Пятніцы на свяцейшы сакрамент пераносіцца да панскага гробу. Пан Езус не перастае дзейнічаць, ён здзяйсняе сваю апошнюю місію. Ёсць яшчэ адно месца, якому патрэбна яго прысутнасць. Гэта адхлань, дзе знаходзіліся ўсе тыя людзі, якія чакалі збаўлення. Пасля літургію Вялікую Пятніцу Езус сыходзіць на самае дно адхланні і вызваляе адтуль усіх. Пра гэта ёсць вельмі прыгожае чытанне ў цёмнай ютрані, якая традыцыйна цэлебруецца раніцай Вялікай суботы. Увесь свет думае, што кароль спіць і нічога не адбываецца, а ён выводзіць Адама і Еву з самага дна адхланні
каб запрасіць іх да ўдзелу ў збаўленні. А за імі ідуць усе людзі, якія там знаходзіліся перад нараджэннем Хрыста. Панскі гроб перапоўнены праўдзівай прысутнасцю Хрыста. Таму нашу увагу кіруем перадусім на выстаўлены ў манстранцыі Найсвяцейшы сакрамент. Цяпер пойдзем туды, каб, трываючы ў малітоўным чуванні і сузіраючы муку і смерць нашага пастыра, з верай і надзеяй чакаць радаснага дня ягонага ўваскрасення. Пастир
першы дзень навенны перад святам Божай милосерднасці. Jezu najmiloserdniejszy, толькі Ty літуєш над нами і збрабачаєш нам. Не зважай на грахи наши, але на давер, які ускладаем на бесконцу добрыню Твою, і прыми усіх нас додому найлітасцівейшага серця свайго, і не адпускай нас з яго навеки. Просим Цябе праз любоў Твою, якая яднае Цябе з Айцом і Духом Святым. Ойче спрадвечны, глянь вокам милосерднасці сваёй на бедных грэшнікаў, на ўсё чалавецтва, якое укрыта ў найлітасцівейшым сэрцы Езуса. І дзеля яго балеснай мукі акажы нам сваю милосерднасць, каб мы праславлялі усемагутнасць Твоей милосерднасці на веки вечныя. Ойче наш, который живешь в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławionaja Tymi żonami i błogosławiony plod ulonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, Тебе в хвилину смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogutnego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego, Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamuczony przy Pąckim Pilacie, ukrzyżowany, pomiory był pochowany, zeszł do otchłani na trzeci dzień u woskres z pomierłych, uzeszł na nieba, siedzieć praworucz Boga Ojca Wszechmogutnego, оттуль прийде судить живых и померлых. Веру в Духа Святого, в святый Костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, у воскрешение тела, житье вечное. Аминь. Отчество вечное, даруй Тебе тело и кровь, душу и боскость наилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, обдаруй Тебе тело и кровь, душу и плотскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, как перепросить за грехи наши и всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, даруй Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Деля Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету.
Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, хвалю Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за грехи наши и всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за грехи наши и всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Ukrój woda, żeby wypływa z najświętejszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Ukrój woda, żeby wypływa z najświętejszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Ukrój i woda, żeby wypływa z najświętejszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Jezu, Jezu, Jezu. Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Michał Sapoczka, Молись за нас.